Євфрасіня Полацкая. Дачка віцебскага князя Святаслава Усяславовича, унучка Усяслава Брячаславовича, асветніца, першая жанчына Беларусі, прылічаная да ліку святых. 900 гадоў таму ў сям'і аднаго з сыноў князя Святаслава, Георгія і княгіні Сафіі, нарадзілася дзяўчынка, якую назвалі старадаўнім полацкім імём – Працлава. Бацька запрасіў у дом манахаў, і яны хутка навучылі Працлаву пісаць і чытаць. Дзяўчынка вельмі полюбіла кнігі. Настаўнікі не маглі нахвалявацца сваёй здольнай выхаванкай. Пасталеўшы, Працлава часта прыходзіла памаліцца ў Сафійскі сабор, дзе яна прыглядалася да жыцця манашак і манахаў. Княжацкай дачцэ падабалася іх жыццё. У манастыры чалавек адмаўляўся ад штодзённых дробных клопатаў. Там захоўвалася шмат мудрых кніг і можна было спакойна займацца навукай і вучыць іншых. У тыя даўнія часы дзяцінства было карацей, чым цяпер. Калі дзяўчыца з княжацкага роду выконвалася 12 гадоў, яна ўжо лічылася нявестай і пачынала рыхтавацца да вяселля. Слава пра Усяслававу ўнучку разляцелася далёка ад Полацку, і ў горад зачасцілі сваты. Яны яшчэ не ведалі, што дачка выбрала іншы шлях. Працлава, як некалі Рагнеда, стала манашкай і атрымала новае імя – Євфрасіня. У прыкладзе з грэцкага гэта значыць радасць. Пазней князёўну ў пародным горадзе называлі Євфрасіняй Полацкай. За манастырскімі сцэнамі яна змагла цалкам аддацца кніжнай навуцы. Єфрасінія чытала Біблію, дзе сабраны невычарпаная чалавечая мудрасць і іншыя старажытныя кнігі. Адна з іх, напрыклад, называлася «Шэстаднёв». У ёй распавядалася, як за 6 дзён Бог стварыў неба, землю, зоркі, расліны, жывёл і чалавека. Пасяліўшыся ў маленькім пакойчыку келлі, Євфрасінія пачала перапісваць кнігі. Мы ўжо ведаем, якая гэта была нялёгкая праца. Перапісваннем кніг тады займаліся адны мужчыны. Ужо толькі тое, што за такую цяжкую працу ўзялася жанчына, было подзвігам. Єфрасінія пісала ў свае творы малітвы і павучанні, а таксама перакладала з замежных моў. Частка перапісаных князёўна кніг ішла на прадаж, а атрыманыя грашы раздавалі бедным. Яна хацела, каб у полацкім княстве была як можна больш пісьменных людзей і мыравала пра тое, каб кнігі перапісвалі не адзінкі, а дзесяткі навукоўцых людзей. Для гэтага княгіня заснавала 2 новых манастыры, а пры іх адкрыла кніжныя майстэрні – скрыпторыумы. Адзін майстар рабіў тут выявы, другі – каляровыя вялікія літары, трэці – вокладкі. Калі трэба было перапісаць кнігу хутчэй, яе дзялілі на некалькі частак. Скрыпторыумаў кнігі развозілі па ўсей дзяржаве і ў суседнія землі. Каб упрыгожваць царквы абразамі, Єфрасіня стварыла мастацкую майстэрню. Яна напісала ліст свайму сваяку, візантыйскаму імператару, і ён даслаў ёй у Полацк надзвычай каштоўны старадаўні вобраз. На ім была Багародзіца са сваім сынам Езусам на руках. З тых часоў беларускія мастакі вельмі любяць маляваць Божую маці. Ва ўсіх клопатах Єфрасіні дапамагалі 2 яе сястры, якія таксама сталі манашкамі. Іх звалі Звеніслава і Гардзіслава, а ў манастыры Еўпраксія і Еўдакія. Асветніца збірала вакол сябе таленавітых людзей. Імёны 2 з іх дайшлі да нашых дзён. Гэта дойлід Іоанн і ювелір Лазар Богша. Знакамітаму полацкаму ювеліру Богшы Єфрасіня замовіла для новай царквы 6-канцовы крыж. Майстар зрабіў яго з кіпарісавага дрэва, абкалоўшы яго па краям залацістымі і сярэбранымі пласцінкамі, з каштоўнымі камнямі і шматкаляровымі абразкамі святых. Крыж Єфрасіні Полацкай – наш бясцэнны агульнанародны скарб. Цяпер Беларусь шукае яго, каб вярнуць народную зямлю, а ў Полацку захоўваецца копія. У канцы жыцця Єфрасіня адправілася ў падарожжа, у святую зямлю. Так называлі тыя месцы, дзе нарадзіўся і вучыў людзей Ісус Хрыстос. Па дарозе полацкай князёўні ўсюды сустракалі з ушанаваннямі. Пра яе самаадданае жыццё ведалі ў розных краінах. У гарадзе Іерусалім падарожніца захварэла і памерла. Пазней яе парашэткі прывезлі на радзіму. Єфрасіня Полацкая зрабіла для нашага народу столькі добрага, што людзі назвалі яе святой. Пасля смерці яе сталі маляваць на абразах і прасіць у яе дапамогі ад злых сіл.